І Лукашенко, і ягоная прэс-сакратарка, і кіраўнікі Міністэрства аховы здароўя, і рэгіянальныя кіраўнікі спрабуюць даказаць, што інфармацыя пра каранавірус у Беларусі праўдзівая. Але далёка не ўсе гэтаму вераць. Многія прыгадваюць Чарнобыль, калі ўлады, тады камуністычныя ўлады, бязбожна хлусілі. Але ёсць і больш свежы прыклад, чым Чарнобыль. Гэта так званая беларуска-расійская інтэграцыя. Дарожныя мапы, змест якіх невядомы не тое, што 9,5 мільёнам жыхароў Беларусі, але і 200 дэпутатаў так званага парламента. Але гэты прыклад, як ні парадаксальна, адначасна для ўладаў і цудоўны спосаб даказаць, што яны не хлусяць пра вірус, ад якога залежыць жыцці людзей. Ва ўсялякім разе зрабіць у гэтым накірунку першы крок. А менавіта раскрыць дакументы, ад якіх залежыць лёс краіны, апублікаваць дарожныя мапы так званай інтэграцыі, каб людзі нарэшце даведаліся, што ім рыхтавалі ў Крамлі і ў Палацы Незалежнасці.